Добрый дзень. Ведаеце, я вельмі хацеў бы пабачыць сёння, вось літаральна сёння Александра Лукашэнка ў такой масцы па тэлебачанню ці ў тэлеграм-канале Пулу першага. Чаму пра гэта скажу пазней. Вось калі я зараз у Празе выйду, сяду ў трамвай ці ў аўтобус, ці з'яўлюся ў нейкім грамадскім месцы без маскі, мяне пабачыць паліцыя, мяне чакае штраф да 20 000 корун, это приблизно так, 800 евро. Абсолютно ясно, что калі вы у масцы, вы не можете засцерагчыся ад заражэння коронавірусам. Але калі, скажем, я заражаны коронавірусам і на мне маска, дык я не заражу нікога іншага. І вось таму у Празе все ў грамадскіх месцах абавязаны насіць гэтыя маскі. Мы ў сям'і паспрабавалі замовіць іх праз інтэрнэт, нічога не атрымалася, трэба чакаць ад 10 до 40 дзён. Таму жонка з дачкой селі за швейную машынку і там, не адразу, але знайшлі нейкія выкройкі, і вот у выніку пашылі некалькі такіх штук. Александр Лукашенко сказаў, што ў Беларусі масак проста заваліся, хоць іх экспартуй, там у іншыя краіны, сапраўды, калі б ён прапанаваў бы Чэхіі, ці Нямецчыне, ці Францыі, ці тым больш Італіі гэтыя маскі, напэўна, б адарвалі проста з рукамі. Але я параю бы яму гэтага не рабіць. Я параю бы раздаць гэтыя маскі всім у Беларусі. Раздаць бесплатна, падключыўшы нават да гэтага валантэраў з, а чаму не, з нейкіх палітычных арганізацый, якія там паміж сабой канкуруюць, не ведаю, там Малады фронт, БРСМ, БНФ, там, ці ліберальная дэмакратычная партыя. Калі ласка, сардэчныя каплі піў бы Байден і Трамп, калі б пабачылі, колькі людзей збіраецца на праймерыз апазіцыі да прэтэндэнтаў прэзідэнта, якія раздаюць маскі ў Менску ці ў абласных цэнтрах. Сандерсу б я ввогуле не раю бы глядзець, таму што хворае сэрца ў чалавека. Ведаеце, калі вось у траўні праз недзе 2 ці 3 тыдні пасля Чарнобыля Гарбачоў з'явіўся на тэлеэкране, гаварыў пра Чарнобыль, вось калі б ён тады дастаў бутэлечку йода, накапаў сабе на лыжку і выпіў, і сказаў: рабіце так, як я, ці так бы зрабіў бы першы сакратар ЦК Кампартыі Слюнькоў, напэўна, яны выглядалі смешна, але гэта ўратавала б проста вельмі шмат жыццяў і здароўя. І Алесь Адамович не чарнобыльскім пілатам называў бы Слюнькова, а магчыма напісаў бы пра яго добрае эсэ. Лукашенко мусіў бы зрабіць вось так, звярнуцца да людзей па тэлебачанні і сказаць, што небяспека сапраўды вельмі і вельмі вялікая. Што ж, раю вам падпісацца, калі вы яшчэ гэтага не зрабілі, на наш YouTube-канал Свабода Прэміум, на YouTube-канал Радыё Свабода, ввогуле часцей заходзіць на вэб-сайт свабода.орг. Праўда, практычна вся інфармацыя, якая там сёння, гэта пра коронавірус. Нам вось часам пішуць, што вы журналісты там зрабіліся спецыялістамі такімі ўжо ў коронавірусе. Не спецыялістамі, але мы гутарымся з спецыялістамі. Але, што ж, часам бываюць такія часы, скажем, у 43-м годзе у Маскве, у Нью-Йорку, у Лондоне хатнія гаспадыні, скрыпачы, журналісты, лекары, пісьменнікі, там, я не ведаю, сантэхнікі зрабіліся так спецыялістамі па перасоўванні танкавых калонаў, калі назіралі за зводкамі з франтоў, па мадэлях самалётаў альбо нейкай зброі, бо ёсць такія часы, калі трэба назіраць за гэтым, калі падключыцца трэба ўсім. Вось такія часы, я баюся, зараз таксама насталі. Але самае галоўнае, беражыце сябе.